Калюн! І нарешті гульня вось-вось пачнецца. Перапрашаю, але мне нічога не відаць. Ясна. Опа! Оу! Ау! Ён спрабуе забіць, але мяч адскоквае. Наступны удар, але варатар перахоплівае. Цяпер злева. Абарона спрабуе перашкодзіць. І удар збылося. Гол! Samba tá chamando. Eu vou levantar, ser feliz e cantar. O samba tá chamando. Vou responder cantando. Samba, samba, samba. Наперад, наперад! Samba, samba. Не! Гол! Гол! Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Асабістая падзяка Валерыю Мяцельскаму, Андрэю Дубянецкаму і Яўгену Бараноўскаму.